На працягу мінулага часу ўладальнік аб'екта некалькі разоў змяняўся. Тэрмінова ўзнікалі самыя розныя прычыны, каб у чарговы раз адкласці запуск гэтага аб'екта. Мясцовыя ўлады згодна з заканадаўствам павінны былі пачакаць. Увесь гэты працэс заняў больш за 1,5 десятка гадоў. До тех пор, пока не были применены экономические санкции, вот этот вопрос не решался. Зараз кантралёры і прадстаўнікі ўлады канстатуюць значны прагрэс у выкананні абавязательстваў па рэканструкцыі ракеты. На першым паверсе будынку ўжо амаль поўнасцю адрамантаваны залы рэстарана і танцпола з барам. Паступова прыводзіцца ў парадак офісныя памяшканні на другім паверсе. Вакол будынку збіраецца будаўнічае смецце. Этот объект готов сдаться в сентябре, к 1 сентября, как и запланировано. По материалам закупки все осуществлены. Генподрядчик наконец-то тоже определился. То есть заминка была только в том, что администрация не продляла строительство, разрешение на строительство. Надеемся, что на днях буквально оно уже подпишется. Адкрыццё рэстарана і танцпола – гэта толькі першы этап рэканструкцыі былога кінатэатра «Ракета». Пасля тут прыступяць да другой часткі. Работ непасрэдна ў кіназале, дзе, як плануецца, будзе пабудаваны трохпавярховы гандлёвы цэнтр. Калі тэрмін і кантрактныя абавязательствы выкананы не будуць, магчымы новыя санкцыі. Если же инвестор не может реализовать свой проект, то этот проект просто-напросто будет у него изыматься и выставляться на продажу другому инвестору. Віталь Доўгі, Сергей Калацый, телерадиокомпания «Гомель».